Які прысуд вынеслі зорцы беларускага тэлешоу? Колькі гадоў самым маладым удзельніцам лукашэнкаўскага народнага сходу? І чаму сілавікі прыйшлі са зброяй у гандлёвы цэнтр? Вітаем, сябры! Гэта наша Ніва, і зараз мы ўсё вам раскажам. Тынэйджеркі ад палітыкі. На мінулым усебеларускім народным сходзе ўсіх здзівіла з'яўленне ў прэзідыуме 21гадовай Бажэны Ярэміч. На новы ж хурал, які адбудзецца на наступным тыдні, вылучылі дзвюх яшчэ больш маладзейшых кандыдатак. Першая студэнтка Віцебскага медуніверсітэта Лізавета Іванова. Ёй усяго 18 гадоў. Дзяўчына з дзяцінства займаецца навукай, і 2 гады таму яна разам з настаўніцай прыдумала праект пальчаткі для камунікацыі глухіх. За гэта яна атрымала званне чалавек года прыдзвіння і дыплом ад БРСМ. Другую удзельніцу лукашэнкаўскага з'езда завуць Настасья Кісель. 19гадовая студэнтка вучыцца на журналістку ў Гродзенскім універсітэце. Практыку яна праходзіла на СТБ і выкладала селфі з Рыгорам Азаронкам. Летась Кісель стала студэнткай года Беларусі, а зусім нядаўна падавала капсулу часу Александру Лукашэнку падчас ягонага візіту ў абласны цэнтр. Агулам жа яна класічная актывістка. Удзельнічае ва ўсіх магчымых конкурсах. І гэтым яна нагадвае сваю зямлячку Бажэну Ярэміч, для якой удзел ва ўсебеларускім народным сходзе стаў кар'ерным трамплінам. Ці атрымаецца тое ж самае ў тынэйджерак, пакажа час. Сёння ў Гродзенскім абласным судзе вынеслі прысуд зорцы беларускага «Што дзе калі». 48гадовага Фёдора Шведова прызналі вінаватым у фінансаванні экстрэмісцкай дзейнасці за 3 данаты ў $40. На судзе Шведаў часткова прызнаў віну. Ён растлумачыў, што пераводзіў грошы ў дабрачынных мэтах, каб дапамагчы людзям, што пацярпелі па палітычных прычынах. У выніку суддзя Віталь Кулеш асудзіў капітана «Што дзе калі» да 3,5 гадоў хатняй хіміі і вызваліў яго ў зале суда. Людзі са зброяй прыйшлі ў гандлёвы цэнтр. Сёння ноччу ў Мінску прайшлі антытэрарыстычныя вучэнні. У адным з гандлёвых цэнтраў падраздзяленні МУС, унутраных войскаў, МНС і іншых службаў адпрацавалі рознага роду сцэнары дзеянняў, рэакцыю на падазроную сумку, захоп узброенымі людзьмі закладнікаў у кіназале, а таксама пажар з эвакуацыяй. Вучэнні сталі рэакцыяй на сакавіцкі тэракт у Маскве. Пасля іх заканчэння міністр унутраных спраў Кубракоў заявіў, што яго ведамства прапановвае ўвесці для ўсіх месцаў масавага збору людзей адмысловыя пашпарты бяспекі, каб пасля перадаць іх ва ўсе экстранныя службы на выпадак надзвычайных сітуацый. Паўночны ўсход Беларусі засыпала снегам. На пятніцу сіноптыкі абвяшчалі аранжавы ўзровень небяспекі і папярэджвалі пра моцныя ападкі з парывістым ветрам. Так яно і адбылося. Віцебскую і некаторыя раёны Магілёўскай вобласці засыпала снегам, а ў Аршанскім, Сененскім і Талачынскім раёнах назіраліся перабоі з электрычнасцю. Такі вось красавік. Беларускай касманаўцы прызначылі асаблівую пенсію. Урад Беларусі ўнёс касманаўтаў у спіс тых, хто можа атрымліваць пенсію за асаблівыя заслугі. Гэта здарылася праз 2 тыдні пасля вяртання на зямлю Марыны Васілеўскай, і варта адзначыць, што яна і так магла прэтэндаваць на асаблівыя выплаты, бо мае статус героя Беларусі. Але, магчыма, у перспектыве улады Беларусі разглядаюць варыянт таго, што касманаўтаў стане настолькі шмат, што не ўсе будуць атрымліваць залатыя зоркі, але стануць ганаровымі пенсіянерамі. Канкрэтны памер патэнцыйнай пенсіі Васілеўскай невядомы, але гэта дакладна не касмічныя грошы, бо надбаўка да звычайнай пенсіі не можа быць вышэйшая за 2,5 мінімальнай выплаты па ўзросце, а сёння мінімум складае ўсяго 102 рублі. Лукашенко зрабіў перастаноўкі ў судах і следчым камітэце. Намеснікам старшыні Вярхоўнага суда прызначаны Андрэй Алешчанка. Ён заняў месца Андрэя Забары, якога адправілі ў суд Еўразэс. Змены таксама адбыліся ў раённых і абласных судах, але іх падрабязнасці пакуль невядомыя. Генерал-маёр юстыцыі Сергей Удавікоў прызначаны Лукашэнкам начальнікам управлення следчага камітэта па Мінскай вобласці. Раней ён займаў аналагічную пасаду на Гомельшчыне, а на месца Удавікова прызначаны палкоўнік Максім Спрынцын.
Апельсины у обмен на беларускія трактары. Першы намеснік міністра эканомікі Андрэй Картун у эфіры БТ расказаў пра нефінансавыя інструменты, якія развівае Беларусь у супрацы з краінамі Афрыкі. Картун пахваліўся, што рынок, на які актыўна прабіваецца Беларусь, велізарны, але ў той жа час некаторых афрыканскіх партнёраў не атрымліваецца выбіць грошы за пастаўленую тэхніку. Условно, зачастую нам африканские контрагенты говорят о том, что в силу валютного законодательства жесткого мы не можем вам там заплатить, поэтому давайте мы поменяем трактора на апельсины или еще... Трактора на алмазы. Трактора на алмазы. На алмазы, может быть, нам и не надо, но например, апельсины мы можем. И мы такие схемы, уже есть удачные кейсы как раз-таки обмена такого. Наколькі эфектыўны абмен трактароў на апельсины, сказаць складана, але чыноўнік Мінэканомікі выпраменьвае аптымізм. У Гомелі аштрафавалі украінца, які прыплыў у Беларусь па Дняпры. У сакавіку у Брагінскім раёне выявілі мужчыну, які плыў па рацэ на надзімным матрацы. Мытнікі склалі на яго пратакол за тое, што ягоны незвычайны транспартны сродак быў незаконна перамешчаны праз граніцу ў якасці тавара. У выніку суд прыняў рашэнне аштрафаваць грамадзяніна Украіны на 400 рублёў, а матрац канфіскаваць. Што самім украінцам невядома, бо ён на суд не з'явіўся. Чалавек будзе адказваць за выбары. У склад цэнтральнай выбарчай камісіі збіраюцца ўключыць намесніка начальніка міліцэйскай акадэміі Аляксея Башана. Яго вылучылі ў ЦВК, бо ў яго нібыта ёсць багаты досвед арганізацыі дыялогавых пляцовак перад апошнім рэферэндумам і адзіным днём галасавання. 49-гадовы Башан да пераходу ў акадэмію МУЗ працаваў аператыўнікам, а таксама ў камітэце па барацьбе з арганізаванай злачыннасцю. Цяпер гэта структура вядомая пад назвай «Губазік». Ён з'яўляецца кандыдатам навук і мае навуковае званне прафесара. Школьніку з Гродна далі хатнюю хімію. І мы тут не пра школьныя заданні, а пра пакаранне па крымінальным артыкуле. 14-гадовы хлопчык восенню мінулага года даслаў на сайт сваёй школы паведамленне аб мініраванні. Яго хутка вылечылі, а падчас допыту школьнік сказаў, што проста хацеў пажартаваць. Ён думаў, што паведамленне прачытаюць толькі настаўнікі, і максімум, які яму можа пагражаць, гэта выклік бацькоў. Але сілавікі жарт не ацанілі і завялі крымінальную справу. У выніку тынэйджар атрымаў год хатняй хіміі. Трагедыя адбылася ў мінскім метро. Учора ўвечары на станцыі плошча Перамогі памёр пасажыр. Мужчыну раптам стала кепска, а медыкі не змаглі яму дапамагчы. Прычына трагедыі цяпер высвятляецца. Сілавікі затрымалі мужчыну, які пісаў вершы пра волю. Тэлеграм-канал сілавікоў апублікаваў відэа з затрыманым інжынерам IT-кампаніі. На ім мужчына кажа, што пісаў творы і публікаваў іх у чатах, якія прызнаныя экстрэміскімі. Губазікаўцы прымусілі скласці верш пра затрыманне і зачытаць яго ў кадры. Мужчыну абвінавачваюць у абразах і распальванні варажнечы. Колькі каштуе аўтазак? Міліцыя Гродзенскай вобласці выставіла на продаж фургон для перавозкі затрыманых. МАЗ быў зроблены ў 2010 годзе, і за 14 гадоў ён наездзіў 65,5 тысяч кіламетраў і амаль цалкам знасіўся. На фота бачна, што ў аўтазаку ёсць мяккія месцы для канваіраў і стаканы для затрыманых. За фургон міліцыя просіць крыху менш за 21 тысячу рублёў, а гэта 6350 даляраў. Рыбак з Ашмянаў злавіў гіганцкага шчупака. Адразу пасля заканчэння забароны на ўлоў рыбакі пачалі хваліцца вясновай здабычай. Так, жыхар райцэнтра на Гродзеншчыне вылавіў шчупака масай больш за 12 кілаграмаў і памерам з кракадзіла. Месца рыбак не выдае, бо баіцца наплыву канкурэнтаў. А ў Брэсце знікла маладая жанчына. 39-гадовая Вікторыя Валожына ў мінулую нядзелю сышла з дома, і 5 дзён пра яе няма ніякай інфармацыі. Жанчына была апранутая ў белую куртку з палоскамі, белыя спартыўныя штаны і бежавыя красоўкі. Міліцыя просіць адгукнуцца грамадзян, якім штосьці вядома пра месцазнаходжанне Вікторыі Валожынай. У
У Баранавічах разбіраюцца з вельмі дзіўнай крымінальнай справай. Пенсіянер пабіў 2 машыны ў сваім двары. Міліцыянерам ён расказаў, што калі выпіваў дома, да яго нібыта прыйшлі нейкія артысты і пачалі граць ды спяваць. Пасля мужчына высветліў, што інструменты гасцей зрасходавалі шмат электраэнергіі, таму ён пайшоў іх шукаць на вуліцу. У нейкі момант пенсіянеру падалося, што крыўдзіцелі сядзяць у машыне, але не адчыняюць дзверы. Гэта яго абурыла, таму ён пачаў біць аўто. У выніку шкода склала 200 рублёў. Супраць мужчыны завялі крымінальную справу. Ніякага канцэрту, вядома, у яго доме не было, у адрозненні ад белай гарачкі. А ў Віцебску выбралі красу нашай магістралі. Так называецца конкурс прыгажосці сярод работніц беларускай чыгункі. У фінал выйшлі 6 дзяўчат, кожная з якіх прадстаўляла сваё аддзяленне. Прэтэндэнткі на чыгуначную карону павінны былі зрабіць відэапрэзентацыю і партфоліо, адказаць на прафесійныя пытанні і паказаць які-небудзь музычны нумар. Ну і не абышлося без патрыятычнага этапу. Самай прыгожай чыгуначніцай Беларусі прызналі Дарыну Куцынаву з мінскага аддзялення. Астатнім удзельніцам раздалі прызы па асобных намінацыях. Лёгкі спосаб зарабіць. На інтэрнэт-барахолках з'явіліся аб'явы аб продажы шалупіння ад цыбулі. Яго выкарыстоўваюць для афарбоўкі яек на Вялікдзень. Прадаюць натуральны фарбавальнік і маленькімі пакуначкамі, і цэлымі мяшкамі. Цэны стартуюць ад 1,5 рубля і дасягаюць 10 рублёў за вялікі мешок з дастаўкай. Таму калі у вас шмат цыбулі, то можна паспець падзарабіць на святочным ажыятажы. Вось такія навіны пятніцы. Подписывайтеся на канал, ставьте лайки альбо дызлайки і выказывайтеся ў каментарах. І нагадываем, што ў нядзелю у нас выйдзе чарговы цікавы сюжэт, таму подписывайтеся на канал, каб нічога не прапусціць. Ну і, канешне, чытайце нашу Ніву, глядзіце нашу Ніву і любіце Беларусь. Сустрэнемся ў нядзелю.